Кніга Яреміі, раздзел 44. Слова, што было праз Яремію усім юдэям, якія жылі ў зямлі егіпецкай, ды якія жылі ў Магдоле і ў Тапнесе, у Мемфісе і ў зямлі Патрос. Гэта кажа Господ магуццяў, Бог Ізраэля. Бачылі вы ўсё тое няшчасце, якое навёў я на Єрусалім і на ўсе гарады Юды. І вось, сёння яны зруйнаваны і няма ў іх жыхароў. За іх злачыннасць, якой дапускаліся яны, каб правакаваць мяне да гневу, ды хадзілі складаць ахвяры і служыць іншым багам, якіх не ведалі ані яны, ані вы, ані бацькі вашы. І пасылаў я да вас усіх слугачоў маіх прарокаў, падымаючыся ноччу і пасылаючы, каб казалі: не рабіце гэтых паганых рэчаў, якія я ненавіджу. Але яны не слухалі і не прыхілілі вуха свайго, каб адвярнуцца ад сваёй ліхоты і каб не складаць ахвяр чужым багам. І пралілося абурэнне маё, і гнеў мой, і разгарэліся ў гарадах Юды ды на вуліцах Єрусаліма. І абярнуліся яны руінамі і пусткаю, як і па гэты дзень. А цяпер вось што кажа Господ магуццяў, Бог Ізраэля. Чаму вы наводзіце на душы свае вялікае ліха, каб быў забыты з-паміж вас мужчына і жанчына, дзіця і немаўля, засяроддзе, ды каб не засталося ў вас аніякай рэшты? Чаму вы правакуеце мяне ўчынкамі рук вашых, складаючы ахвяры чужым багам у зямлі егіпецкай? Каб вас рассыпала, і каб былі вы на праклён і на здзек для ўсіх народаў зямлі, ці забыліся вы пра злачынствы бацькоў вашых і злачынствы цароў юдэйскіх, злачынствы жонак іх, пра злачынствы вашы і пра злачынствы жонак вашых, якіх дапускаліся ў зямлі юдэйскай і на вуліцах Єрусаліма? Да сёння не ўпакорыліся яны, і не баяцца, і не ходзяць паводле закону майго і прыказанняў маіх, якія я даў перад вамі і перад бацькамі вашымі. Дзеля таго вось што кажа Господ магуццяў, Бог Ізраэля. Вось, я звярну аблічча сваё супраць вас на няшчасце і знішчу ўсю Юду. І вазьму я рэшту Юды, якія звярнулі абліччы свае, каб пайсці ў зямлю егіпецкую і качаваць там, і яны ўсе папрападаюць у зямлі егіпецкай. Упадуць ад меча ды ад голаду, прападуць ад малога да вялікага, ад меча і ад голаду памруць. І стануцца яны праклёнам, страхоццем, знявагаю і здзекам. І пакараю я тых жыхароў зямлі егіпецкай, як пакараў Єрусалім, мечам, голадам і пошасцю. І не будзе нікога, хто б уцёк, і хто б ацалеў з рэшты юдэяў, якія прыйшлі, каб качаваць у зямлі егіпецкай, ды каб вярнуцца ў зямлю Юды, у якую яны прагнуць душамі сваімі, каб вярнуцца і жыць там. Але не вернуцца, апроч тых, якія ўцякуць. І адказалі Яреміі ўсе мужчыны, якія ведалі, што іх жонкі складаюць ахвяры чужым багам, і ўсе жанчыны, якія стаялі ў вялікай грамадзе, і ўся супольнасць тых, хто пражывалі ў зямлі егіпецкай у Патросе, кажучы: не паслухаем ад цябе слоў, якія ты перадаў нам ад імя Госпада, але здзейснім рашуча кожнае слова, якое выйшла з нашых вуснаў, і будзем складаць ахвяры кадзільныя царыцы неба і складаць на ўшанаванне яе ахвяры вадкія, як рабілі мы і бацькі нашы, цары нашы і князі нашы ў гарадах Юды і на вуліцах Єрусаліма. Тады мелі мы ўдосталь хлеба, і добра было нам, і не спатыкала нас нішто благое. А вось з таго часу, як перасталі мы складаць ахвяры царыцы неба і складаць ёй ахвяры вадкія, церпім нястачу ва ўсім і прападаем ад меча і голаду. А калі мы і складаем ахвяры царыцы неба,
ды выліваем ёй ахвяры вадкія, то хіба мы без мужоў нашых робім для яе пірагі, падобныя формы да яе, або выліваем ёй ахвяры вадкія? І вось што сказаў Ярэмія усяму народу, мужчынам, жанчынам ды ўсім людзям, якія яму далі гэты адказ. Ці ж не тую ахвяру, якую складалі вы ў гарадах Юды і на вуліцах Єрусаліма, вы і бацькі вашы, цары вашы і князі вашы, і народ зямлі? Ці не пра іх памятае Господ? Ці не яна ўзышла на сэрца яго? І не мог ужо Господ пераносіць ліхоту учынкаў вашых і агіднасцей, якіх вы дапускаліся. Дзеля таго зямля ваша сталася пустэчаю, страхоццем і знявагою, бо не стала ў ёй жыхароў, як і да гэтага дня. За тое, што складалі вы ахвяры і грашылі супраць Господа, што не слухалі голасу Господа і не хадзілі паводле яго закону, паводле прыказанняў яго і пастаноў. Прыйшло на вас гэткае няшчасце, якое трывае і сёння. І сказаў Ярэмія ўсяму народу і ўсім жанчынам: слухайце слова Господа, Юда, што ў зямлі егіпецкай. Гэта кажа Господ магуццяў, Бог Ізраіля. Вы і жонкі вашы прамаўляеце сваімі вуснамі і выконваеце сваімі рукамі, кажучы: споўнім нашы прысягі, якія склалі, каб ахвяроўваць кадзіла царыцы неба і выліваць ёй ахвяры вадкія. Выконвайце свае прысягі і спаўняйце іх насамрэч. Дзеля таго паслухайце слова Господа, ты, увесь Юда, які пражываеш у зямлі егіпецкай. Вось, я прысягаю вялікім імем сваім, кажа Господ, што ва ўсёй зямлі егіпецкай ніколі не будзе прызывана імя маё вуснамі любога чалавека з Юды, які б казаў: жыве Господ Бог. Вось, я буду чуваць над вамі на няшчасце, а не на дабро. Усе людзі з Юды, якія ў зямлі егіпецкай, загінуць ад меча і голаду, аж пакуль да рэшты не звядуцца. Тыя, што ўхаваюцца ад меча, вернуцца з зямлі егіпецкай у зямлю Юды у вельмі малой лічбе, каб пазнала ўся рэшта Юды, якая прыбыла ў зямлю егіпецкую з намерам качаваць там, чыё слова здзейсніцца, маё ці іх. І гэта вам знак, кажа Господ, што я пакараю вас у гэтым месцы, каб вы пазналі, што мае словы споўняцца па праўдзе цалкам на ваша няшчасце. Гэта кажа Господ: вось, я аддам фараона Хофру, цара егіпецкага, у рукі яго ворагаў, ды ў рукі тых, што цікуюць на яго душу, падобна як аддаў Седэцыю, цара юдэйскага, у рукі Набукаданосара, цара Бабілона, яго ворага, які цікаваў на яго душу.